Евангелие паводле Яна. Езус сказаў сваім вучням: «Калі вы ведаеце мяне, то будзеце ведаць і айца майго, і адгэтуль ужо яго ведаеце і бачылі». Філіп кажа яму: «Пане, пакажы нам айца і хопіць нам». Адказаў яму Езус: «Філіпе, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш мяне? Хто бачыў мяне, бачыў айца. Дык чаму ты кажаш: пакажы нам айца? Ці ты не верыш, што я ў айцу, і айцец ува мне? Словы, што я кажу вам, не ад сябе кажу. Айцец, які ува мне, ён чыніць справы. Верьце мне, што я ў айцу і айцец ува мне. А калі не, то верьце дзеля саміх спраў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць справы, якія я раблю, і большыя за іх зробіць, бо я іду да айца, і тое, аб чым папросіце ў імя маё, я зраблю гэта, каб уславіўся айцец у сыне. Калі аб чым папросіце мяне ў імя маё, я зраблю гэта».